Добрый дзень, паважаныя дзеці, паважаныя бацькі. Сёння мы з вамі пазнаёмімся з творам Якуба Коласа «На ростанях». Кніга першая «У палескай глушы». Часткі з 7 па 12 уключна. Якуб Колас «На ростанях», «У палескай глушы», 7 частка. Дзервяная сцяна аддзяляла кватэру Лабановіча ад школьнай залы і, каб папасці туды, трэба было толькі адчыніць нізкаватыя дзверы. Як толькі разднела і ўзышло сонца, пачалі збірацца вучні. Кожны іх крок, кожны рух і вымаўленае слова чуліся ў кватэры настаўніка. Яшчэ учора прайшоўся стараста Раман круглы па вёсцы, заказваючы сялянам пасылаць у школу дзяцей. То таму, то другому, спаткаўшыся на вуліцы, гаварыў ён: «Пасылайце заўтра дзяцей у школу». Пры гэтым стараста рабіў сур'ёзную міну і, наогул, меў начальніцкі выгляд. Яго чырвоны кажух з шырокім, як засланка, каўняром з'яўляўся ў розных месцах вуліцы. Калі патрэбныя старасту асобы не сустракаліся, ён падыходзіў да акна, стукаў пальцамі ў шыбы. «Гэй, Кандрат, падыдзі-тка сюды!» Калі Кандрата не было ў хаце, стараста падзываў Алену або Параску і таксама строга казаў: «Пасылайце заўтра дзяцей у школу». Выпаўніўшы свой абавязак, Раман зайшоў у школу. «Дома, паныч?» – ціха запытаў Раман старожку. «Дома, стараста, дома!» – крыху нараспеў прамовіла бабка. Лабановіч чуў гэту размову. «Заходзьце, стараста, заходзьце!» Стараста разоў два затрабіў носам. Дзверы ад кухні рыпнулі. Адна палавіна іх адчынілася, а другая затрэслася ад націску шырокага пляча старасты. Ступіўшы крокі два, Раман перайшоў увесь пакоек спальню і апынуўся на парозе другога. Кожны яго крок адбіваўся на падлозе мокраю плямаю, а на велізарных лапцішчах ён нёс столькі гразі, што добраму гаспадару і на сахор не выбраць. «Ну, як маецеся, стараста?» «Хвала Богу, паныч, як здароў?» «Вось што, стараста, не называйце вы мяне панічом, бо я не паніч, і бацька мой такі ж самы мужик, як і вы». Лабановіч папрасіў старасту прысесці на канапу, бо кволае крэсла, якіх тут было ўсяго толькі два, наўрад ці вытрымала б яго связістае і дзябёлае тулава. Стараста, па звычаю усіх палешукоў, меў доўгія валасы. Рыжая бародка, вузкая і выгінастая, і крыху хмурны погляд з-пад лба рабілі старасту падобным да званковага караля. Звярнуўшы ўвагу на яго здаравецкі склад, на шырокую расхлістаную грудзіну, на якой яшчэ значыліся сляды летняга загару і адбіткі вятроў, Лабановіч мімаволі ўспомніў яго бацьку Рыгора, які, як зазначыў Сцяпан Рылка, браў старасту на рукі, як хлапчанё. «Крэпкі народ, хоць і жыве ў балотах», – падумаў Лабановіч. «Дык ужо вучыць іміце?» «Так, стараста, трэба пачынаць. Ну, я ўжо заказаў, каб пасылалі хлопцаў у школу». «Чаму ж толькі хлопцаў? Трэба, каб і дзяўчаткі хадзілі». «Дзе яны пойдуць?» – махнуў рукой стараста. «Скажы ім пра школу, дык будуць смяяцца. Вельмі дзіўным ім гэта пакажацца. Хоць бы хлапчукі ўсе пайшлі». Лабановіч, наколькі мог, тлумачыў старасту, што дзяўчаткам таксама вучыцца трэба, і даводзіў, скуль гэта патрэба вынікае. Стараста слухаў, прыплюшчыўшы вочы, і толькі згаджаўся. «Гэта так, панічок». «Гэта вы справядліва кажаце». «А вядома, так. Што праўда, то праўда.
Але настаўнік бачыў па твары старасты, што ўсе аргументы зусім не пераконвалі яго ў тым, што дзяўчатам трэба навука, што навука трэба мужчынам, а навуку стараста разумеў, як уменне чытаць, пісанне ж, ліха яго бяры, без яго можна абысціся лягчэй. Стараста не спрачаўся. Справа службы вымагала хадзіць у воласць, а там надаюць яму цэлую кучу розных папер і загадаў. То трэба павесткі на суд даставіць па прыналежнасці, то нядоімку сыскаць з каго, то лісты перадаць. У гэтых выпадках у стараста быў асобы парадак. Ён клаў павесткі з павесткамі, лісты з лістамі, нядоімкі з нядоімкамі. І тут галаве яго прыходзілася працаваць нямала. Ён распытваў у воласці, каму павесткі, і тут жа складаў іх у такім парадку, у якім іх трэба перадаць, беручы пад увагу адлегласць. Скажам, павестка для Мікіты Цялушкі, які жыў з гэтага боку вуліцы. Яго павестка клалася першаю, а за ёю ішла другая, трэцяя і так далей. Пасля гэтага стараста запамінаў тых асоб, каму павесткі прызначаліся, таксама і нядоімкі. На лісты быў іншы парадак, перш за ўсё іх было нямнога, і канверты былі розныя па колеру і па велічыні. Вось гэта ў сінім канверце трэба аддаць Гаўрыле Жалезнаму, у белым Язэпу Нырку, а гэты памяты і засалены удаве Тэклі. Ну, калі пераблытаеш іх, не такая ўжо бяда, самі разбяруць, калі будуць чытаць паклоны. Гэта ўжо хутчэй бабы патрапяць. Забраўшы ўсе паперы, стараста колькі хвілін стаяў і разважаў, як бы сам сабе здаваў экзамен. Можна было 40 разоў адклікаць яго ці страляць, за колькі крокаў ад яго. Усё роўна нічога не чуў тады стараста. Здаўшы экзамен, Раман весялеў, з твару сходзіла напружанасць, у якой часта адзначалася пакута, і ўжо звычайным чалавекам ішоў, куды яму было трэба. А калі ў яго памяці гублялася якая-небудзь шрубка, стараста раптоўна спыняўся сярод вуліцы, пазіраў на паперы, пазіраў доўга і напружана. Пры гэтым ён пакручваў галавою і часта страчваў надзею адшукаць гэтую згубленую шрубку. Тады ён зноў вандраваў у воласць і нёс на сваім твары выяўны смутак. Дзіцячыя галасы гучнелі мацней і даносіліся да кватэры настаўніка. Лабановіч пачуваў лёгкае хваляванне. У гэты дзень твар у твар спаткаецца ён з тымі дзецьмі, якія даручаюцца яму і маральны адказ за якіх ён павінен узяць на сябе. Розныя мыслі аб школе займалі Лабановіча раней. Цяпер яны захапілі яго яшчэ з большай сілай. Выпаўненне аднае школьнай праграмы яго не здавальняла, і сваё галоўнае назначэнне як настаўніка Лабановіч вызначаў так: абудзіць у вучнях і выклікаць да дзеяння крытычны розум, каб да кожнай з'явы і факта яны падыходзілі з пытаннямі, як выніклі, у чым іх прычыны. І наогул, каб да ўсяго падыходзілі свядома. У гэтым абуджэнні крытычныя думкі Лабановіч бачыў пачаткі таго вялікага сацыяльнага зруху, які павінен пралажыць прасторную дарогу да новых форм жыцця. Бо калі чалавек пачне разважаць, дашуквацца прычын таго стану, у якім ён знаходзіцца, ён, напэўна, не пагодзіцца са сваёй доляй і будзе старацца адваяваць сабе лепшае месца на свеце. І калі ў чалавека раскрыюцца вочы, ён сам сабе выберэ дарогу і сам за сябе будзе несці адказ. Навязваць жа людзям сваю волю, вымагаць ад іх, каб яны рабілі іменно так, а не іначай, мы не маем права, бо хто можа паручыцца за тое, што мы не памыляемся? Гэтым і тлумачыцца той факт, што розныя правадыры, якія захоплівалі жарам свайго пераканання людскі натоўп і вялі яго за сабою, вялі толькі да тае граніцы, ад якой пачыналіся перашкоды. Натоўп не разумеў гэтых перашкод, адольваць іх у яго не было ахвоты.
На гэтым пункце вынікалі непаразуменні. Правадыр з гарчэчаю ў сэрцы казаў: «О, сляпы, нікчэмны натоўп, статак жывёлін!» А натоўп крычаў: «Ты, ашуканец, пабіць цябе каменнямі!» Уже колькі разоў паглядаў настаўнік на гадзіннік, думаючы, ці не пара яму ў школку. Праўда, сёння толькі пачатак, толькі збор дзятвы. Ён пакуль што азнаёміцца і зробіць запіс у журнал. Усё ж такі на сэрцы будзе спакайней. Будуць зроблены хоць сталыя крокі да работы. А дзеці, крыху асвойтаўшыся, пачыналі гусці смялей і весялей. Часамі чулася іх беганка па лаўках, смех і крыкі. Некаторыя ціхенечка падыходзілі да дзвярэй кватэры настаўніка і з найвялікшай цікавасцю заглядалі ў шчылінкі. Таксама забягалі яны ў кухню, нібыта напіцца вады. Яны баязліва тапталіся, азіраліся, а некаторыя паціху пыталі ў бабкі: «А што, бабка, ён сярдзіты?» І калі Лабановіч паказаўся ў кухні, яны, як мышы, загледзеўшы ката, кінуліся наўцёкі. Старушка залілася вясёлым доўгім смехам. Яе вельмі насмяшылі дзеці і іх страх перад настаўнікам. Яна пераказала Лабановічу, як распытвалі пра яго вучні, паціраючы свае вушы, як бы раней пагадзіўшыся з тым, што іх будуць круціць. У школьнай зале вучняў было 2. Як толькі з'явіўся там Лабановіч, яны завілі з усіх канцоў школы і цясней збіліся ў гурт, як спалоханыя авечкі, і ўжо адтуль пазіралі на свайго настаўніка, як на якое дзіва. Значна большая частка іх былі новыя. Усе вучні былі абутыя ў лапці, насілі, як і старыя палешукі, суконныя світкі, чорныя або светлыя. Грудзіны, як у бацькоў, былі расхлістаны. Настаўнік павітаўся. Адказ на прывітанне далі колькі хлопчыкаў, якія ўжо вучыліся ў школцы. «Што ж вас так мала?» – спытаў іх Лабановіч. «Яшчэ прыйдуць», – адказаў адзін са старэйшых. «Заўтра будзе болей», – дадаў другі. «А вы, дзеткі, яшчэ першы раз прыйшлі да школкі», – мякка прамовіў настаўнік да малых. Тыя спусцілі вочы, і толькі адзін, самы храбры, прамовіў кароткае: «Але». 8 частка. Пагаварыўшы з вучнямі і крыху разагнаўшы іх страх, Лабановіч прынёс журнал і пачаў рабіць запіс. Дзеці смялей падыходзілі да свайго настаўніка і давалі адказы на яго пытанні. Пры гэтым часта выяўлялася прастэча і непасрэдна дзіцячай істоты, якая вельмі развясельвала настаўніка і ўсю школу, выклікаючы цэлыя выбухі смеху. «Скажеш ты, голубок», – звярнуўся Лабановіч да аднаго хлопчыка, які падышоў запісвацца, «як ты завешся?» Хлопчык маўчаў і пазіраў на настаўніка сваімі яснымі вочкамі. Відавочна, у гэтым запытанні яму пачулася штось падазронае. Ці няма тут якой хітрасці, каб не падашукацца часамі? Запытанне з погляду было зусім нецікавае і непатрэбнае. Хто ж не ведае, як ён завецца? Але настаўнік не адступаўся і зноў запытаў, як яго зваць. «Або ты не ведаеш?» – у сваю чаргу спытаў хлопчык. «Не, не ведаю, бо каб ведаў, то не пытаўся б». «Ну як жа? Іван ды ўсё!» – прамовіў громка хлопчык за ценем лёгкай усерджанасці. «А цябе як зваць?» – спытаў настаўнік другога хлопчыка. «Лар'ён», – весела адказаў той. «А як завецца твой бацька?» «Кандрат». «А як твоё прозвішча?» Хлопчык закрыў рукамі твар і пачаў смяяцца. «Чаго ж ты, Лар'ён, смяешся?» «Не знаю, што казати».
А один палешучок, які ўвесь час сядзеў моўчкі, запытаў настаўніка: «Чаму ты ўсё пытаеш, як мы завёмся?» Малады настаўнік стараўся, наколькі мог, бліжэй падысці да дзіцячай душы, заслужыць давер'е вучняў. Іх часта грубаватыя выхадкі ці звароты непасрэдна да яго ён прапускаў між вушэй, ведаючы той групы асяродак, з якога яны выйшлі, і маючы на ўвазе, што з часам усё гэта згладзіцца непрыкметна, само сабою, пад уплывам школьнага парадку і ладу, які будзе залежаць, галоўным чынам, ад яго самога. Усе іх памылкі ў гэтым сэнсе ён стараўся выправіць і адзначыць так, каб не пакрыўдзіць і не ўразіць чулае дзіцячае сэрца. Першыя крокі былі зроблены. Дзеці разварушыліся, павесялелі і выйшлі з таго стану замкнёнасці, у якім яны яшчэ так нядаўна былі. Лабановіч, крыху пагутарыўшы, пусціў іх на пераменку. А гэтым часам пад'ехаў і айцец Кірыл. Зайшлі ў пакоек настаўніка, пагутарылі пра сёе тое, пакуль пазбіраліся дзеці. Айцец Кірыл зараз жа сабраўся і разам з настаўнікам пайшоў у школу. Там ён, не затрымліваючыся, адправіў кароткі малебен, сказаў невялікае казанне дзецям, у якім клікаў іх да навукі, да паслушэнства і, пажадаўшы здароўя і разумення, даў пацалаваць крыж і акрапіў іх святой вадою. Пасля малебна настаўнік сказаў вучням перадаць сваім таварышам, каб заўтра ўсе прыходзілі ў школу, і пусціў іх дадому. З вясёлым шумам і крыкам выбеглі дзеці на вуліцу, напаўняючы яе звонкімі галасамі, і рассыпаліся па хатах. На сваім уласным вопыце пачулі яны, што школа і настаўнік далёка не такія страшныя, як гэта складалася ў іх галаве. Айцец Кірыл адмовіўся застацца выпіць чаю на дарогу, бо дзень кароткі, дарога паганая. На развітанне папрасіў ён Лабановіча выкладаць закон Божы, бо яму далёка ездзіць сюды. А наконт пенсіі мы пагодзімся, падзелім яе без крыўды. Настаўнік, хоць і з неахвотаю, згадзіўся. «Прыязджайце да нас, будзем вельмі рады», — сказаў айцец Кірыл, ужо седзячы на каламажцы. Лабановіч застаўся адзін. У пакоіку стала так ціха, што ён мімаволі звярнуў на гэта ўвагу. І была ў гэтай цішы маркота, якую пачуў ён тут першы раз. Яго пацягнула на свежае паветра, на волю. Тут ён прыпомніў, што сын самага блізкага суседа яго, пана Падлоўчага, хоць і мае хадзіць вучыцца, не прыйшоў. І не прыйшоў, напэўна, з тае прычыны, што Падлоўчы не лічыў шляхетным пасылаць сына, не пабачыўшыся і не пагаварыўшы з настаўнікам, бо ён тут чалавек новы, незнаёмы. Сам жа Падлоўчы не належаў да тутэйшага насельніцтва, патрэбы якога абслугоўвала гэта школа. Пасля абеду Лабановіч сабраўся прайсціся. Ён выйшаў на двор. На вуліцы было столькі гразі, што перайсці яе ў настаўніка не хапіла адвагі, і ён павярнуў на поле, дзе стаялі два ветракі. І зараз жа выйшаў на вузкую сцежку, якая вяла на чыгунку. Гэта было адзінае месца, дзе можна было хадзіць, не баючыся гразі. Узышоўшы на чыгунку, настаўнік прыпыніўся, як бы разважаючы, у які канец накіравацца. Вакол было ціха. Далёка беглі ўздоўж дарогі высокія тэлеграфныя слупы з белымі гугачкамі і роўна нацягнутым дротам. Ветру не было, а дрот без перастанку гнуў прыемным звонам, ціхім, аднатонным і жаласным, як казка гэтых панурых лясоў і балот Палесся. Збоку раз'езда чыгунка, пралёгшы спачатку раўнюсечкую сценкаю, праз вярсту рабіла залом і гублялася дзесь у лесе. У процілеглым баку дарога ішла роўна на далёкай адлегласці. Было нават відаць, як выступаў здалечы дамок трэцяй будкі.
Адтуль ледзь прыкметна пасоўвалася чалавечая постаць, і трудна было вызначыць, куды яна ідзе, сюды ці ў другі бок. Гэтая малюсенькая фігурка адна, здавалася, ажыўляла гэты пануры і ціхі краявід, дзе ўсё як бы знікла або прытаілася. «Пайду насустрач», – вырашыў Лабановіч. Фігурка была так далёка, што мела выгляд тоненькага маленькага калочка. Яна ішла сюды, але трудна было адгадаць, хто гэта быў – мужчына ці кабета. Адлегласць між Лабановічам і фігуркаю змяншалася. Мінуўшы яшчэ колькі слупоў, настаўнік мог пазнаць, што гэта была кабета, і ён перастаў ёй цікавіцца, а пачаў разглядаць лесы, балоты, побач дарогі, мосцікі, рачулкі і ўсё, што больш-менш кідалася ў вочы. Настаўнік зусім забыўся аб тым, што яго перш так зацікавіла, звярнуў на гэта ўвагу толькі тады, калі між ім і тым, хто ішоў яму на спатканне, была адлегласць толькі ў 2 слупы. Цяпер ён заўважыў, што гэта была высокая, стройная дзяўчына, вельмі добра, нават з густам адзетая. Дзяўчына здалёк колькі разоў бачліва акідвала поглядам незнаёмага маладога хлопца, а падышоўшы бліжэй, апусціла вочы. Лабановіч таксама не лічыў далікатным разглядаць яе. Але як толькі яны параўняліся, дык зірнулі адно на аднаго, і погляды іх спаткаліся. Незнаёмая дзяўчына, як бы спалохаўшыся, зноў борздзенька апусціла свае чорныя, як смоль, вочы. Лабановіч з блеску, убачыўшы яе твар з бліскучымі прадаўгаватымі вачамі, злёгку здрыгануўся. Дзяўчына была незвычайна прыгожая. Прайшоўшы крокі 3-4, Лабановіч азірнуўся, каб яшчэ раз глянуць на яе. Тое самае зрабіла і зацікавіўшая яго дзяўчына. Яна, мусіць, не спадзявалася выдаць сябе такім чынам, і з губ яе сама сабою збегла прыемная і павабная усмешка, пасля чаго дзяўчына пайшла шпарчэй і ўжо не аглядалася. Лабановіч, як прычараваны, стаяў колькі хвілін і ўсё пазіраў на яе. Яму было прыемна, нейкая радасць разлівалася ў крыві. Ён пайшоў далей, думаючы аб гэтай незнаёмай дзяўчыне. Яе чорныя вочы, белы твар і гэта чароўная усмешка так і стаялі перад ім, як намаляваныя. «Хто ж бы гэта была такая?» – пытаў ён сябе. Гэта, напэўна, з будкі, тая дзяўчына, аб якой казала яму бабка. Відаць, яна ішла ў вёску да крамніка, каб купіць чаго. Трэба было, думаў ён, пазнаёміцца і правесці яе да вёскі. Ён пачынаў накараць на сябе за сваю нясмеласць. Інш на яго месцы знайшоў бы 20 зачэпак, каб звярнуцца да яе далікатна і проста і такім чынам пазнаёміцца, супраць чаго яна, напэўна, нічога б не мела. Узважыўшы ўсе за і супраць, Лабановіч прыйшоў да пераканання, што ён зрабіў добра, не зачапіўшы дзяўчыны. А вось, калі зноў спаткае яе, як сёння, адзін на адзін, тады няйменна павітаецца, бо яны ўжо як бы крыху знаёмыя. Дайшоўшы да 3-й будкі, Лабановіч вярнуўся назад у надзеі, што ён зноў сустрэне дзяўчыну на дарозе. Ён прайшоў адну будку і другую, мінуў ужо і пераезд каля свайго сяла, але дзяўчыны нідзе не спаткаў. Ці не пайшла яна на раз'езд, сабраўшыся куды-небудзь паехаць? А можа, яна зусім не тутэйшая і больш ніколі не з'явіцца тут? Але ў яго душы надоўга застанецца гэты прыгожы вобраз дзявочай красы. Лабановічу стала чагось шкада, як бы ад яго нешта дарвалася і знікла. У лесе і ў палях пачынала цямнець, шэры асенні вечар борзда апускаўся на зямлю. Разам з ім і нейкі смутак лажыўся на гэтыя пацямнелыя далі.
Уся мясцовасць змяніла выгляд і як бы замкнулася ў сабе самой, аддаўшыся выключна сваім думкам і свайму настрою, а ўсё іншае для яе стала чужым і нецікавым. Лабановіч дайшоў да сцежачкі каля ветракоў і накіраваўся ў школу. 9-я частка. Пан Падлоўчы быў родам дзесь з Гродзеншчыны і паходзіў, як ён казаў сам, са старога дваранскага роду. Тутэйшае жыхарства лічыла яго палякам, сам жа пан Падлоўчы з гэтым не згаджаўся. «Я ліцвін», з нейкаю гордасцю зазначаў пан Падлоўчы, і сваю належнасць да ліцвіноў даводзіў, паміж іншым, і тым, што яго прозвішча, Баранкевіч, мела канчатак на «іч», тады як чыста польскія прозвішчы канчаюцца на «скі». Жулаўскі, Дамброўскі, Галонскі. Даведаўшыся, што прозвішча новага настаўніка Лабановіч, Падлоўчы пры спатканні з ім прыметна выказаў адзнакі здавальнення, як гэта бывае тады, калі нам на чужыне прыходзіцца спаткацца з земляком. «То і пан, ліцвін», весела сказаў ён маладому настаўніку і пастукаў яго па плячы. Сваё ліцвінства ён падкрэсліваў пры кожным зручным выпадку, кажучы: «Мы, ліцвіны, любім піць гладка». Лабановічу, калі ў яго чарцы заставалася недабітая гарэлка, ён таксама казаў: «А яшчэ ліцвін! Ну які ж то пасля гэтага ліцвін?» Пан Падлоўчы з дакорам пазіраў у вочы настаўніку. «Не псуй ты мне, братка, кампаніі». Калі ж гэты аргумент не памагаў, то пан Баранкевіч прыводзіў другі. «Ты лепш, браток, падашукай маю жонку, але не ашуквай мяне з чаркаю гарэлкі». Трэці аргумент, самы моцны і ўжо самы апошні, быў такі: «Пі, пі, кажу, бо далі Бог вылью за каўнер», гаварыў Падлоўчы Баранкевіч найбольш добрую беларускую моваю. І трэба адзначыць, што ён ні ў якім разе не быў п'яніца, ён проста любіў выпіць з добрымі людзьмі, а сам адзін і чаркі не выпіваў. Але ў кампаніі добрых людзей ніколі не перабіраў меры. У яго была тут пэўная граніца, якую ён ніколі не пераступаў і за якую нельга было яго вывесці ніякімі сіламі. Што ж тычыцца яго ліцвіналюбства, дык яно яшчэ выяўлялася і ў тым, што ён вельмі любіў літоўскія калдуны. І гэтых калдуноў, як запэўняў пан Падлоўчы, ён з'еў аднойчы 140 штук. «Разумеецца, пры гарэлцы», дадаваў пры гэтым Баранкевіч. Першы раз Лабановіч зайшоў да Падлоўчага вечарам таго ж самага дня, калі хадзіў гуляць на чыгунку. Баранкевіч спаткаў суседа настаўніка прыветна і павёў яго ў чыстую палавіну дома, дзе ён звычайна прымаў гасцей. Пакой быў прасторны, чысты, акуратна выбелены. Каля аднае сцяны стаяла канапа і вялікі просты стол каля яе, засланы белым настольнікам. На невялічкім століку недалёка ад канапы стаяла скрыначка, музычны струмант, якую Падлоўчы пускаў у работу, каб забавіць гасцей. Апроч яшчэ аднае канапкі, каля другой сцяны і некалькіх простых крэслаў, у пакоі гэтым больш не было нічога, і ён выглядаў пуставата. «Сядайце, паночку», папрасіў Баранкевіч госця і патрактаваў яго моцную папяросаю. Гаспадар і госць разгаварыліся, прычым пан Падлоўчы быў першы чалавек тут, ад якога Лабановіч пачуў добрае слова наконт гэтага месца, якое мела той вялікі козыр, што ляжала каля чыгункі. Прайшоўшыся колькі разоў па пакоі, пан Падлоўчы гукнуў, павярнуўшыся да другой палавіны дома: «Габрынька!» «Зараз, татка!» – адгукнуўся ў глыбі дома звонкі дзявочы галасок. Следам за гэтым пачаліся лёгкія частыя крокі, і ў пакой увайшла малодшая дачка пана Падлоўчага. Такімі ж борздымі крокамі падышла яна і да госця, працягнула яму сваю яшчэ дзіцячую руку, зрабіўшы прысяданне, якое Лабановіч бачыў першы раз. Ён нават спалохаўся,
Яму здалося, што гэта маленькая паненачка прасела ад таго, што ён наўмысля наступіў ёй на нагу. «Чэсю!» – зноў гукнуў падлоўчы. Крыху шчакаўшы, скробаючы ботамі, у пакой увайшоў меншы сын Баранкевіча, хлопчык гадоў 9, даволі панурага выгляду, з вялікаю кучараваю галавою і прыгожым тварам. Паздароўкаўшыся з настаўнікам, Чэсь моўчкі сеў каля кахлянае печы і адтуль, як ваўчок, прыглядаўся да настаўніка. Папрасіўшы прабачэння, падлоўчы адлучыўся, пакінуўшы Лабановіча з дачкою і сынам. Панна Габрыня, смуглая, строгая і сур'ёзная дзяўчына-падлетак, звярнулася да Лабановіча з прыветнай усмешкаю. «Пан любіць музыку?» «Вельмі люблю», – прамовіў Лабановіч. Габрыня падышла да музычнай скрыначкі, завяла яе і пусціла. Мяккія, ласкавыя гукі стройным сугалоссем паліліся па пакоі, напаўняючы яго прыемным звонам і навяваючы якіясь добрыя, ціхія чары. Няясныя вобразы ўсплывалі самі сабою, аб чымся казалі і клікалі невядома куды, а на сэрцы аставалася пачуванне ўтраты чагось далёкага, чаго ўжо не вернеш ніколі і аб чым можна толькі ўспамінаць. Усе ж дробязі жыцця, увесь будзённы клопат, муд душы, усё гэта знікала, адступала перад чарамі хараства. Скуль жа гэты смутак? Аб чым ён? Ці не ёсць гэта якое няяснае адчуванне хараства жыцця, якое так бязлітасна, так груба папіхаецца нагамі таго хараства, што падымае чалавека над балотам людской сумятні? Хвілін праз колькі вярнуўся пан падлоўчы, а потым прыйшла пані падлоўчая, другая яго жонка. Гэта была кабета ціхая, забітая, бо пан Баранкевіч, як даведаўся Лабановіч потым, у сям'і быў чалавек жорсткі. Габрыня зараз жа выйшла і хутка вярнулася з сястрой, стройнаю чарняваю дзяўчынаю, гадоў 16, з тонкімі, прыгожа абрысаванымі брывамі. Выраз яе цёмных акруглых вачэй часта змяняўся. То ў іх іскрыўся вясёлы смех і нахіл да жартлівасці, то адбівалася нейкае засмучэнне і тая сталасць, што рабіла ўражанне, быццам дзяўчына многа перадумала і перажыла. Размову вялі галоўным чынам падлоўчы з настаўнікам, а ўсе іншыя слухалі і толькі зрэдку ўстаўлялі сваё слова. Было відаць, што прысутнасць падлоўчага стрымлівала іх, прымушала трымацца нейкіх граніц, якія з'яўляліся вынікам практыкі сумеснага жыцця. Баранкевіч вельмі ўспагадна ўспамінаў настаўніка, якога змяніў Лабановіч. Што мне падабаецца ў пана Турсевіча, ды гэта тое, што ён умеў паставіць сябе ў кожным коле грамадства і меў свой асабісты гонар, сказаў падлоўчы. Турсевіч – гэта мой настаўнік і мой зямляк, аднае воласці. Я лічу яго адным з выдатнейшых настаўнікаў і працаўнікоў. Ён не толькі вядзе добра справу ў школе, але і многа працуе над самім сабою. Чалавек многа чытаў і многа думаў. Гэта адзін з тых маіх сяброў, якіх я вельмі шаную і паважаю. А як жа, паночку, ён быў панскім настаўнікам? Здаецца, розніца ў вашых гадах не такая вялікая, запытаўся Баранкевіч. Ён старэйшы ад мяне гадоў на 4. Калі ён скончыў першую школку, то я яшчэ пачынаў толькі вучыцца. Ён цэлую зіму быў маім дырэктарам, маім і маіх братоў. А, хіба што так. Дык пан добра знае пана Турсевіча? Спытала пані падлоўчая. Ах, які гэта быў рэдкі чалавек, дадала яна і зірнула на мужа. Як бы хочучы прачытаць на яго твары, ці добра яна сказала. Пан Турсевіч у школе быў строгі, адгукнуўся малы Чэсь з-пад кахлянае печы. Баранкевіч павярнуў галаву ў бок сына і, смеючыся, прамовіў. А што ж з вамі іначай зробіш? Дай вам волю, дык вы і школу перавернеце, і толку з вас ніякага не будзе. Паненкі засмяяліся.
Я вось буду прасіць пана настаўніка, каб цябе часцей на калені ставіць, ды яшчэ грэчкі падсыпаць. У пана настаўніка і грэчкі няма, сказала Ядвіся і ўскінула на настаўніка свае вясёлыя смяшлівыя вочы. Лабановіч зірнуў на яе. Слаўная дзяўчынка, падумаў ён. Ну, то я прышлю, цэлую асміну прышлю, сказаў падлоўчы. Чэсь будзе такі добры ў мяне вучань, што да грэчкі ў нас не дойдзе. Праўда, Чэсю? Сёстры зноў засмяяліся. Чэсі яны зналі лепей і, як відаць, схіляліся да погляду таткі наконт грэчкі. Чэсь жа угнуў галаву, не зусім пэўны ў тым, што для яго справа можа абысціся без грэчкі. Ну, як там гарбата? Спытаў Баранкевіч жонку. Пані падлоўчая зараз жа ўстала, кіўнула Габрыні і выйшла разам з ёю. Стол заслалі, прынеслі талеркі з вяліндаю, якую так добра ўмеюць прыгатаўляць на Беларусі, і селі піць чай. Лабановіч пачуваўся добра і вольна і ўвесь час вёў размовы то з гаспадарамі, то з паненкамі. Пан падлоўчы, выпіўшы шклянку, устаў, папрасіў прабачэння, што не можа больш заставацца, што ён мусіць ехаць па службе, і выйшаў. Пасля гэтага паненкі пачулі сябе вальней. Яны смяяліся, жартавалі, распытвалі настаўніка аб усім, ці быў ён у воласці, з кім там пазнаёміўся і як каго знаходзіць. «А вы не знаеце паны Марыны?» – запытала настаўніка Ядвіся. «А хто яна такая?» – спытаў Лабановіч. «А тут на будцы ёсць адна панна. Я сёння спаткаў адну вельмі прыгожую дзяўчыну, якраз на чыгунцы. Можа, гэта і ёсць панна Марына?» «Так, гэта яна», – прамовіла Ядвіся, распытаўшыся, як яна выглядае. Паненкі на развітанне колькі разоў напаміналі Лабановічу, каб ён часцей заходзіў да іх. 10-я частка. Якраз за дзень да ўводзін Прасвятой Багародзіцы, свята, якое прыпадае на 21 лістапада, у вёсцы Цельшына паўстала вельмі важнае пытанне аб тым, калі святкаваць гэта свята, сёння ці заўтра. І паўстала гэта пытанне, як зазвычай усе важныя пытанні, выпадкова. Старая Лукашыха, Яўгеня, прыйшла да свае суседкі Югасі пазычыць падсітак прасеяць мукі. Прыйшла яна якраз у той час, калі трэба ўжо тушыць у хаце агонь. Яўгеня зразу ж звярнула ўвагу, што ў хаце суседкі былі ўсе адзнакі свята. Прасніцы вынесены вон, мужчыны не ўсе яшчэ былі абуты, а сама Яўгася падбівала цеста на аладкі і печы не падпальвала. «Што ж гэта ў вас, дзеўка, як бы свята?» У Цельшыне быў такі звычай, што адна старая жанчына, зварачаючыся да другой, казала ёй дзеўка. «А хіба ж не свята?» – прамовіла Яўгася і зірнула на суседку. «Як свята? Што ты, дзеўка, гаворыш?» «А так што свята, цвёрдая, пэўна, адказала Яўгася». «Ах, божачка міла! А я ж думала, што заўтра!» – ускінула рукамі Яўгеня. «Лукаш мой даўно пайшоў у клуню малаціць грэчку, і сама я ўсю раніцу прала. Ай, як жа я гэта думала, што свята заўтра! Ах, матачкі мае родныя!» Яўгеня борздзенька павярнулася і выйшла з хаты, нават і падсітак забылася пазычыць. Выйшаўшы на вуліцу, яна на хвілінку прыпынілася, а потым раптоўна кінулася да нупрэе бабка. «Што я прыйшла ў вас спытаць? Сёння свята ці заўтра?» – запытала Яўгенія і кінула вачамі хату. Нупрэй зусім яшчэ не падымаўся, ляжаў спіною на печы і грэўся, як кот, падкурчыўшы доўгія ногі, бо яны, хоць печ была і прасторная, не маглі на ёй, як мае быць, змясціцца. «А, пэўне, сёння!» – адказаў ён з печы. Праўда, нупрэй у голас вялікага аўтарытэту нідзе наогул не меў, а ў пытаннях свята тым болей, бо нупрэй бабок нічога не меў проці таго, каб святкаваць і будныя дні. Але і Маланне, жонка яго, таксама пасведчыла, што свята сёння.
Ах, матухны, зноў пляснула руками Яўгеня. Усе людзі святкуюць, адна я, як тая дурная калатоўка, соваюся. Ні свята, ні спакою не бачу. І яна ледзь не бягом вымілася з хаты і пабегла дамоў. Ната знаёмае тухканне ў Міколкі стукача адразу затрымала Яўгеню на месцы. Калі сёння свята, дык чаму ж у стукача таўкуць ячмень? Не думаючы доўга, Яўгеня кінулася да стукачовых. Першае, што ўбачыла яна там, была ступа і дзве маладзіцы, нявесткі дзеда стукача. Маладзіцы стаялі адна насупраць другой, стукачамі і заложна таўклі куццю. Міколка стукач, лысы дзед з сівою бародкаю, падплятаў лапаць. Бабка стукачиха прала кудзелю. Грук таўкачоў глуха аддаваўся па хаце, і пасля кожнага ўдару штось бразгацела па паліцы, дзе стаялі міскі з лыжкамі. Здзіўленая Яўгеня спынілася на парозе. «А хіба ж сёння не свята?» – спытала яна. «Якое свята?» – сярдзіта зірнуў на яе дзед Міколка. «Вось, скажыце, мае мілыя, як бы хто туману напусціў?» – прамовіла Яўгеня, збітая з тропу. «Адны святкуюць, другія кажуць, што свята няма». «Хто святкуе?» – запытала бабка Тацяна. «Я і сама думала, што свята павінна быць заўтра, аж прыходжу да Рамковых, святкуюць. Югася аладкі падбівае, зайшла да Бабковых, і там святкуюць. Прыходжу да у вас тут будны дзень, каму ж верыць?» «А можа, і сёння свята», – ужо іншым тонам пачаў разважаць дзед стукач. Маладзіцы прыпынілі работу. Адна ваперлася на таўкач, не вымаючы яго са ступы, а другая трымала таўкач у руцэ. Яны таксама задумаліся. «Уводзіны святкуюць на 8-й нядзелі ад пакроў», – вылічыла бабка Тацяна. «Колькі ж гэта нядзель ад пакроў?» «Ну, якраз 8-я нядзеля і пайшла», – сказала Яўгеня. «Мабыць, свята такі сёння», – пасля развагі прамовіў дзед стукач, кінуўшы на зямлю лапаць і пачухаў галаву ніжэй лысіны. «Матка, а калі гэта да нас шпак з будкі прыходзіў?» – спытала адна маладзіца сваю свякроў, бабку Тацяну. Тады казалі, што да гэтага свята засталося 11 дзён. Дзед стукач, бабка Тацяна, нявесткі старэйшы сын стукача, Апанас, пачалі вылічаць, калі ў іх быў шпак з будкі. Выходзіла, што 11 дзён якраз прайшло. Бабка Тацяна вынесла сваю прасніцу, маладзіца Мар'яна сказала, што куця ўжо даўно стаўклася. Крупы выбралі, а ступу выкацілі вон у сене. Раз свята, дык свята. Яўгеня пайшла дадому, пэўная ў тым, што сёння свята. Не заходзячы ў хату, яна заскочыла да Лукаша ў клуню і накрычала на яго, што ён не святкуе, і яе збіў і ўвёў у грэх. «Ты ж паслухай, стары пень, ці малоціць хто?» Югасю, у сваю чаргу, занепакоіла старая Лукашыха. «А можа, і праўда, што заўтра свята?» Накінуўшы кажух, яна пайшла да свае кумы Насты. Наста цвёрда вяла падлік святам і строга сачыла за квадрамі месяца. «Я ўжо чула, што некаторыя збіраюцца святкаваць сёння, але свята, я напэўна ведаю, заўтра. Піліпавы хлопцы ўжо даўно паехалі ў лес з сякерамі». Не прайшло і чвэрці гадзіны, як па ўсёй вёсцы толькі і было гутаркі, што пра свята. Пры гэтым ясна адзначыліся два станы – святочны і будны. Кожны стан меў паважных прадстаўнікоў свайго кірунку, што ніякім чынам не маглі дайсці да згоды, бо кожная рука мела вельмі моцныя доказы, на якіх засноўваліся іх пазіцыі наконт свята. Самы рух пачаўся тады, як пачынала ўжо ўсходзіць сонца. На працягу ўсяе вуліцы то там, то сям стаялі кучкі паляшукоў і паляшучак, дзе меншыя, дзе большыя, і ў кожнай кучцы ішла спрэчка аб свяце. Усе цельшынскія законнікі і законніцы сышліся тут і горача судзілі погляды супраціўнага стану. Мікіта Тарпак,
вылажыўшы ўсе доказы на заўтрашні дзень і ніколечкі не зрушыўшы станоўкасці поглядаў сваіх супярэчнікаў, плюнуў, сярдзіта павярнуўся і пайшоў да свайго двара. Яго рашучая хада і выраз твару ясна казалі, што ён надумаўся зрабіць нешта такое, што павінна стварыць моцнае ўражанне і прынізіць тых, хто быў не згодзін з ім. Ён выцягнуў панарады, палажыў на іх дошкі і стаў навальваць гной, хоць вывозіць яго цяпер ніколі не меў на ўвазе. Наклаўшы воз гною, ён запрог каня і важна паехаў уздоўж вуліцы, высока паставіўшы сахор. Пад'ехаўшы да тае кучкі народу, дзе ён нядаўна вёў дарэмную спрэчку, Мікіта прыпыніўся і стаў папраўляць хамут, не зварачаючы ні на кого ўвагі. Усё роўна, як бы гэта была яго звычайная работа. Як толькі Мікіта павярнуў з вуліцы ў поле, зараз жа, з таго боку, адкуль ён выехаў, каля студні, пачуліся два жаночыя крыклівыя галасы. Галасы ўсё мацнелі і набіралі болей злосці. Гэта лаялася Аўдоля Латачиха з жонкою Мікіты, Акуляю. Яны даўно ўжо былі не ў ладах, цяпер жа гэта свята сталася зачэпкаю для таго, каб даць волю языкам. Латачиха сыпала словы, як гарох. Мусіць, не раз практыкавалася яна ў сваіх мыслях у гэтай лаянцы. Здавалася, яна толькі адчыніла рот, а словы самі, як з мяшка, сыпаліся і сыпаліся. Акуля не паддавалася. Жанкі крычалі то па чарзе, то адначасна. Палаяўшыся з паўгадзіны каля студні, яны разышліся. Адна пайшла ў адзін канец вуліцы, другая — у другі, бо ім збрыдла лаяцца, і гэта не давала жаданых вынікаў. І, каб дапячы адна другой, яны пайшлі па вёсцы выстаўляць адна другую перад людзьмі. Тут мелася на ўвазе, галоўным чынам, вастрэй падцяць свайго ворага. «Ах ты, чортава шлюндра! Пайшла па вуліцы зубамі званіць, языком мянціць, каб ён табе высах ды выпетраў!» — закрычала Акуля. «Ідзі, ідзі, так вось і павераць табе, брахусе! Думаеш, не ведаюць людзі, як ты да Міхалкі ў клуню бегала, га?» «Ведаюць людзі, за што цябе крупініш з раз'езду гарэлкаю частую? Каб цябе лейцамі частавалі! Ведаюць, не думай таго! Ты думаеш, не ведаюць, як ты з дарожным майстрам ночы гуляеш, як ты ў яго 10 рублёў падчапіла? Капаеш ты з-пад цёмныя хмары, хлеба замясіць не ўмееш, хаты ніколі, як людзі, не падняцеш, каб табе вочы замяло!» Аўдоля, у сваю чаргу, ідучы ў другі канец вуліцы, вяла сваё казанне. Жанчыны зрэдку прыслухоўваліся адна да другой і такім чынам скарыстоўвалі словы адна другой для далейшай лаянкі. «На мяне людзі глядзяць, бо я харошая, а на цябе і сабакі пазіраць не хочуць. Зайздросна табе? А ты забылася, як цябе бабка Тацяна на сваім дварэ злавіла? Чаго ж ты хадзіла туды? Чужых курэй сачыць? А гарбузы з гароду ў рамковых хто цягаў? Каб з цябе кішкі павыцягалі? А хто, калі не твой Мікіта, у дзеда Андрэя баранінку краў? Гэтага, можа, не ведаюць людзі, дык няхай жа ведаюць!» Палешукі стаялі, як строгія і справядлівыя суддзі, але сур'ёзныя твары іх часта рабіліся вясёлымі, і дружныя покаты смеху напаўнялі вуліцу. Пры гэтым палешукі, як па камандзе, адкідалі назад галовы і выпучвалі жываты. Але гэта было толькі ў тых выпадках, калі якая-небудзь з кабет, пераступіўшы ўсякія граніцы жаночага ўшанавання, адпускала штось вельмі жыццёвае і сакавітае. І ўсё ж такі вёска не прыйшла да згоды. Адны святкавалі сёння, другія — заўтра, а некаторы, каб не ашукацца, святкавалі 2 дні. Гэта няяснае пытанне аб свяце адбілася і на школе. Лабановіч, прыйшоўшы на заняткі, заўважыў, што паловы вучняў няма. «Чаму ж вас так мала прыйшло?» Дзеці перадалі гісторыю спрэчкі аб свяце, а разам з тым і прычыну адсутнасці вучняў. 11-я частка.
Работа ў школе наладзілася. Малады настаўнік укладаў у яе сваю душу і сэрца. Кароткія зімнія дні праходзілі незаметна, іх не хапала на тое, каб як след правесці работу. Як толькі добра развіднялася і была магчымасць весці лекцыі, Лабановіч ішоў у школу, размеркаваўшы сваю работу між 4 груп. Многа патрабавалася ўмення на тое, каб кожная група была занята і не сядзела без работы. Многа трэба было энергіі і старання, каб кожная група была зацікаўлена ў сваёй рабоце, каб увесь час трымаць школу на вышыні таго ці іншага настрою. Удзень вучні распускаліся на 1,5 гадзіны для абеду. Пасля лекцыі зноў ішлі да самага вечара, пакуль не цямнела. Часта са старэйшымі вучнямі лекцыі вяліся і вечарамі пры лямпе. Потым настаўнік яшчэ доўга сядзеў над чыткамі і папраўляў іх. Маладых сіл было многа. Здавалася, ніколі не вычарпаеш іх, і расходаваліся яны так, як расходуе з восені заможны, але маладасведчаны і непрактычны гаспадар багаты збор ад свае нівы. Але ў сваёй рабоце чэрпаў малады настаўнік і поўную чару высокага задавальнення. Назіраючы, як дзеці набіраліся знання, лёгка асільвалі тое, што яшчэ учора здавалася ім незразумелым і трудным. Больш разбітных і здольных любіў ён той любасцю, якая можа быць толькі ў настаўніка да сваіх выхаванцаў. Ім і дазвалялася шмат таго, чаго не павінны былі рабіць звычайныя вучні, бо ў Лабановіча ў школе наогул быў строгі парадак. Хоць патуранне было і шкодна з педагагічнага боку, Лабановіч гэта ведаў, але падолець гэту сваю слабасць не мог ніякім чынам. З другога боку, трэба сказаць, што ад лепшых вучняў і вымагалася болей, і нейкая ўцеха брала маладога настаўніка, гледзячы на гэтых маленькіх, змыслых палішучкоў. Скончыўшы навучанне і перагледзеўшы работы вучняў, Лабановіч часта падводзіў падрахункі дню. Пры гэтым разважаў ён і аб тым, як абысці тыя пахібы і памылкі, якіх так трудна бывае пазбегнуць у школе маладому, малавопытнаму настаўніку. Усе тыя спосабы, якія так гладка і проста апісаны ў методыках, часта зусім не падыходзілі і не адпавядалі ўмовам школы. Трэба было тут жа выдумляць іх самому. А колькі часу прыходзілася траціць на тое, каб дастасаваць мову дзяцей да кніжнай мовы. І колькі смешных і непажаданых выпадкаў вынікала на грунце гэтага непаразумення ў школе, дзе мова мацеры зневажаецца і забіваецца. Часамі Лабановічу здавалася, што школа адстае, што вынікі дасягнуты нязначныя і што, наогул, ён няважны настаўнік. Трэба ўжыць тут штось новае, трэба аджывіць школу, бо спосабы яго заняткаў так застарэлі, што, напэўна, перасталі быць цікавымі для дзяцей. У такія мінуты настрой яго спадаў, яму рабілася не па сабе. Трэба будзе даведацца да Турсевіча і пабачыць, як ён вядзе сваю справу. Падумаў Лабановіч і цвёрда вырашыў у першае ж свята паехаць да свайго старога настаўніка. Ён абдумаў маршрут. Праўда, маршрут гэта няпросты. Пайсці на раз'езд, як-небудзь сесці на таварны цягнік і паехаць. Ад станцыі яго сябар жыў за вярсты 2, а язды паўстанцыі. Калі ж не ўдасца паехаць машынай, дык у яго маладыя ногі, да хады прывычныя. Развязаўшы пытанне такім чынам, Лабановіч заспакоіўся і хацеў засесці за кнігу. Якраз увайшла бабка. «А што, панічыку, чай піць будзеце?» «Чай?» – спытаў настаўнік і заспяваў. «Чай, чай, прымячай, куды чайкі ляцяць?» Бабка падперла рукамі шчокі і пачала смяяцца. «Смешны вы, панічок, далі Бог! Ах, няхай бы вы здаравенькі былі!» «А ведаеш, бабка, што я надумаўся?» «Бог вас ведае, панічок!» «У гэтую нядзельку, бабка, ці там нікога няма?»
Ціха і таємна кіўнуў настаўнік у бок кухні. Няма, панішыку, ціха адказала бабка, нарыхтаваўшыся пачуць нешта вельмі цікавае. Дык нават, бабка, не ў нядзельку, а ў суботу на ноч надумаўся я паехаць у госці да таго паніча. А я ж, панічок, думала, што вы скажаце пра іншае, сказала, смеючыся бабка. Чаму ж, панічок, не паехаць? Вядома, збярэцеся. Дзверы ў кухню стукнулі, і туды хтось увайшоў. Гэта, мусіць, бабка, да цябе хтось лячыцца прыйшоў. Бабка борзенька павярнулася і ў дзвярах спаткалася з Чэсем. Татка прасіў, каб вы зайшлі да нас, прамовіў Чэсь Лабановічу. Добра, Чэсь, я зараз прыйду. У вас там, можа, хто ёсць? Пан Сухавараў з раз'езда. Ах, Чэсь, як жа ты такую штуку мне ў школе ўдраў? Прыпомніў Лабановіч, як Чэсь, седзячы на лекцыі славянскай мовы, скруціў паперку ў трубачку і засунуў яе ў вуха Кандрату Кругламу. Чэсь апусціў галаву ў знак сваёй віны, стаяў, панурыўшыся. Не рабі ты, брат, так ніколі. Чэсь выйшаў. Крыху шчакаўшы, выйшаў і Лабановіч. За сталом у падлоўчага сядзеў памочнік начальніка раз'езда, пан Сухавараў, не жанаты, яшчэ малады хлопец, адзеты ў парадны мундзір. Ён падкручваў свае чорныя вусікі. На канапе насупраць яго сядзела панна Ядвіся. Яна была ў прыгожай чырвонай кофтачцы, якая вельмі ішла да яе твару, а чорныя пышныя валасы яе былі перахвачаны чырвонай стужкай. Панна Ядвіся выглядала вельмі цікаваю і прыгожаю. Цёмныя вочы яе з доўгімі мігаўкамі як бы рассыпалі праменні. Яна была вясёлая і ў добрым настроі. Лабановіч падышоў да яе і паздароўкаўся. Панна Ядвіся пазнаёміла яго з памочнікам і запыталася. Што гэта вас не відаць? А я, бачыце, крыху закапаўся ў школе. Уяўляю сабе, якая непрыемнасць сядзець увесь дзень з гэтай вясковай дзятвой. Нанясуць лапцамі гразі, дух цяжкі, прамовіў Сухавараў. Пан Лабановіч закахаўся ў сваю школу, сказала Ядвіся. А можа, у вас, пана Ядвіга? Запытаў памочнік і ўскінуў на яе свае лавяныя вочы. Відаць было, што памочнік хацеў завалотаць адзін увагаю панны Ядвісі, а настаўніка ад сердці. Ён лічыў сябе вельмі цікавым кавалерам, з якім такому настаўніку змагацца ніякім чынам немагчыма. О, не, у пана Лабановіча ёсць больш шчаслівейшая ад мяне. Адзін момант Ядвіся памаўчала, як бы вельмі засмуціўшыся, але з яе вачэй так і сыпаліся іскры смеху. Пан Лабановіч аддаў сэрца сваёй бабцы, сказала і залілася самым вясёлым сардэчным смехам. Таксама смеліся і малая Габрынька, і Сухавараў, смяяўся і пан Падлоўчы, які ў гэты момант прыйшоў да гасцей. А Ядвіся яшчэ дадала. Сядуць з бабкаю каля стала і варкуюць да самай поўначы. Аднак жа ты ахвотніца смяяцца, падумаў настаўнік і таксама адказаў жартліва. Ну што ж, палюбіць маладую прыгожую кожны патрапіць, а вось закахацца ў старую – гэта ўжо рэч іншая. Так, сказаў Сухавараў, на гэта трэба мець асаблівы талент. У пана Лабановіча і ёсць гэты асаблівы талент, прамовіла Ядвіся. Што гэта, паночку, яна да вас прычапілася, спытаў пан Падлоўчы. Не ведаю, адказаў Лабановіч. На свеце, пане суседзе, бывае так, што хто каго любіць, той таго і чубіць. Ха-ха-ха, засмяяўся пан Падлоўчы. Што, Ядвіська, дастала? А Ядвіся, як і нібыта таго спакойна, нават сур'ёзна запыталася. А хіба ж ужо бабка чубіла вас, пане настаўніку? Брава, брава! Запляскаў у ладкі памочнік. Падлоўчы Баранкевіч громко засмяяўся. Дык вас, пане настаўніку, бабка чубіць? Спытаў ён, не перастаючы смяяцца. За гэтым агульным смехам Лабановічу не ўдалося нічога адказаць, і верх застаўся за паннаю Ядвісею.
Размова пайшла па другім кірунку, і гаварыў болей памочнік. Гаварыў ён гладка і востра і часта выклікаў вясёлы смех сваіх слухачоў і слухачак. Панна Ядвіся часта ўскідала на яго свае цёмныя выразныя вочы з-пад тонкіх дужак броваў. Лабановіч маўчаў. У яго было такое пачуццё, як бы ён быў тут зняважаны і пакрыўджаны. А пан Сухавараў вельмі зацікавіў Ядвісю вільняй і тэатрам. Сам ён крыху спяваў, але толькі пад гітару. Другі раз абяцаў ён прыйсці з гітарай, бо панна Ядвіся яго вельмі прасіла. За ўвесь гэты час яна ні разу не глянула на свайго суседа, Лабановіча. «А ты, Ядвіська, калі ласка, заспявай», — звярнуўся пан Падлоўчы да дачкі. «Пан Сухавараў смяяцца будзе», — прамовіла Ядвіся, апусціўшы вочы, а потым ускінуўшы іх на памочніка. Што вы, — усхапіўся Сухавараў, просячы яе заспяваць. Ядвіся адышла далей у куток каля кахлянай печы і заспявала. «Ці я ў полі некалійнаю была». Голас у яе быў малады, свежы, закавіты. Спявала яна з такім праўдзівым пачуццём, што рабіла вельмі добрае і прыемнае ўражанне. Лабановіч слухаў гэтыя спевы, і нейкі жаль ахопліваў яго. Яму хацелася падысці да дзяўчыны і запытаць яе: «Скажыце, якое гора ў вас на сэрцы?» Сухавараў многа і доўга хваліў панну Ядвісю, а яна стаяла, апусціўшы вочы, і, здаецца, чакала слова ад Лабановіча. Настаўнік сумыслу не сказаў нічога. Развітваючыся пасля вячэры, панна Ядвіся была сур'ёзная і не папрасіла суседа заходзіць да іх вечарамі. 12-я частка. Лабановіч пачуў, што на душы ў яго неспакойна. У чым выяўляўся гэты неспакой, ён і сам не мог вызначыць. Не было цяпер і той цэласнасці і яснасці, з якой жыў ён тут у першыя дні свайго прыезду. То тое, то другое пачынала забіваць душу, адцягваць і раскідаць яго ўвагу. І ён як бы падзяляўся на асобныя часткі, якія не мелі цеснай сувязі між сабою. Нейкае нездавальненне псавала яго добры настрой. Лабановіч доўга хадзіў па пакоіку, намячаючы больш-менш сталы і пэўны лад свайго жыцця. Трэба глыбей увайсці ў сябе самога і заняцца чым-небудзь болей важным і сур'ёзным. Не траціць час на такое глупства, як марнаванне вечароў у кампаніі асоб накшталт Сухаварава, які нават нічога добрага не бачыць у яго школьнай рабоце. Сухавару яму не спадабаўся. «Хлюст» назваў яго ў думках настаўнік, уявіўшы сабе яго воблік, яго ласыя вочы, якімі ён аглядаў панну Ядвісю, яго крыху звіслую губу. Грош яму цана. Настаўнік доўга хадзіў па пакоіку. Калі набліжаўся ён да лямпы або адыходзіўся ад яе, цень яго то падаўжаўся, то карацеў, а ў стыках сцяны і столі борздзенька пераломваўся і забягаў на столь. Колькі разоў мімаволі вочы яго знімаліся на вокны пана Падлоўчага. Яшчэ думаў настаўнік і аб пані Ядвісі. Можа, і Сухаварава не ўпадобаў ён за тое, што яна аддавала відавочную перавагу яму. Глупства, перапыніў настаўнік свае думкі. Трэба абавязкова паехаць да сябра і крыху праветрыцца і скінуць той фуз, які патрошку пачынае ўжо набірацца. Але задуманую паездку прыйшлося адлажыць. На другі ж дзень зайшоў арцельны стараста Бабініч, пазнаёміўся з ім і вельмі прасіў да сябе ў госці на 4-ю будку. Стараста Бабініч меўся паслаць у школу да Лабановіча сваіх дзяцей, сына і дачку. А вучні з чыгункі былі платныя, складалі такім чынам даход настаўніку. Пенсія настаўніка была надта малая, і кожны вучань збоку быў значнай дапамогай у грашовых справах. Ніякія довады Лабановіча за тое, што ён мусіць паехаць да сябра, Бабініч не браў пад увагу. «Паспейце пабыць і ў сябра, пабудзеце ў мяне, а вечарам і да сябра паедзеце. Тым болей, што свят назбіралася многа.
Бабініч належаў да тых людзей, якія не так-то лёгка адступаюць ад сваіх планаў. Ён да таго часу не пакінуў Лабановіча, пакуль не ўзяў з яго слова быць у гасцях. Як толькі Бабініч выйшаў, у пакоік увайшла старушка. «Напэўна, панічыку, арцельны ў госці запрашаў?» – спытала яна. «А скуль ты, бабка, гэта ведаеш?» «А як жа, панічок, ён будзе сваіх дзяцей да вас аддаваць. Мне жонка яго ўжо казала аб гэтым. А стараста такі чалавек, што любіць аддзякаваць. І пачастуе, і заплаціць. Бабка ведала ўсіх будучнікаў па адзін і па другі бок раз'езда і вельмі раіла пагасцяваць у Бабініча. «Вельмі добрыя людзі», – казала яна. «Што ж, нічога не зробіш, бабка. Трэба папакутаваць. Пайду». «Якая ж гэта пакута? От, паніш, і вып'еце, і закусіце. А ты, бабка, любіш выпіць?» «А хто ж яго не любіць, панічыку? Калі трапляецца, то чаму ж не выпіць?» У першы святочны дзянёк выйшаў настаўнік на знаёмую яму сцежку каля 2 ветракоў і пайшоў на чыгунку. Гэта месца вельмі падабалася Лабановічу, і хоць ён даваў кругу, ідучы тут, але часу заставалася яшчэ многа, спяшацца яму не было куды. На чыгунцы ён затрымаўся. Хацелася пайсці ў бок раз'езда. Ісці доўга-доўга па гэтых шпалах, між развіслых, шырокіх лазовых кустоў, хмызняку і лесу. Было зусім ціха. Распагодзілася. Нізка стаяла асенняе сонца, і нейкаю маркотаю патыхала ад усяго гэтага цеснага краявіду і ад гэтае вёсачкі, закінутай між балота лясоў. Каротка і адрывіста раўнуў паравоз на раз'ездзе, ціхенька здрыгануліся рэйкі, і нейкі лёгкі, ледзь чутны шолах прабег па іх, як бы яны аб чымсьці перамаўляліся між сабою. І зараз жа на заломе выбухнуў велізарны клуб белаватага дыму, за ім выкідаліся другія клубкі, следам за гэтым паказаўся паравоз кур'ерскага поезда. Клубчасты, кучаравы хвост дыму ўсё падаўжаўся, шырыўся і, здавалася, нерухома застыў у марозным паветры, тады як галава яго ўсё выцягалася як бы са свайго ўласнага цела. Было штось велічнае, магутнае і захопліваючае ў гэтай імклівасці поезда. Мімаволі хацелася схіліць галаву прад геніем чалавечага розуму, атрымаўшы верх над бясконцымі адлегласцямі. Поезд прамчаўся, як змей, абдаўшы віхрам пылу і дыму настаўніка, адсякаючы за кожную хвіліну цэлую вярсту. Лабановіч зрушыў з месца і пайшоў у той бок, куды паляцеў і зараз жа знік магутны поезд. Настаўнік ішоў на 4-ю будку да Бабініча. За другую будкою пачынаўся высокі бор, і месца было больш сухое і вясёлае. Настаўнік падышоў да таго месца, дзе спаткаўся з незнаёмаю дзяўчынаю. Ён часта думаў аб ёй, але ні ў кога не пытаўся пра яе, бо людзі ў такіх выпадках заўсёды схільныя хаяць і кінуць хоць маленькі камячок гразі на тое, што для цябе з'яўляецца святым і недатыкальным. Толькі з паннай Ядвісею і то між іншым была аб ёй гутарка. Сёння ён, напэўна, як-небудзь даведаецца аб ёй. А можа, яна будзе таксама ў гасцях, а калі гэта зусім не тая дзяўчына. Ідучы каля 3-й будкі, дзе жыў Курульчук, Лабановіч кінуў бачлівы погляд, але там было ціха, нікога не відаць. Другая будка, 4-я ад сяла, была не больш як за паўвярсты ад 3-яе. Калі ласка, спаткаў стараста настаўніка на ганачку і павёў яго ў будку. Маленькая знадворку, будка ўсярэдзіне была досыць памястоўная. У ёй была кухня, праходны пакойчык і яшчэ 2 пакойчыкі, шмат прастарнейшыя, светлыя, чыстыя. У пакоіку Лабановіча спаткала гаспадыня, нізкая жанчына. Па яе фігуры адразу трудна было вызначыць, што перамагае ў ёй – таўшчыня ці вышыня. Гасцей было чалавек 8, 3 мужчыны і кабеты.
Збоку камоды каля аконца сядзела тая самая дзяўчына, з якой спаткаўся Лабановіч, гуляючы па чыгунцы. Вітаючыся з гасцямі, настаўнік, убачыўшы панну Марыну, бо гэта была яна, мімаволі спыніўся на адзін момант перад ёю. Гэты незвычайна прыгожы твар як бы прычараваў яго. Разгледзеўшы панну Марыну зблізку, Лабановіч знайшоў, што такой слаўнай дзяўчыны ён яшчэ ні разу не бачыў. Цёмныя чыстыя вочы, крыху як бы чымся засмучоныя, пазіралі так панадта і з такой дабратою, што ад іх погляду рабілася лёгка на сэрцы. На высокі белы лоб навісалі чорныя валасы і дадавалі яе твару яшчэ больш хараства. Тонкія замкнёныя вусны рабілі твар дзяўчыны разам з тым і крыху строгім і сур'ёзным. «Здаецца, гэта з вамі спаткаўся я аднойчы?» – спытаў Лабановіч, павітаўшыся з дзяўчынаю. Панна Марына усміхнулася. «Так, гэта я ішла ў вашу вёску». «Ну і моладзь», – сказаў Бабініч, – «як скора патрапляюць яны сустракацца». Бабініч, відаць, паспеў ужо хапіць колькі чарак, бо язык яго, наогул распушчаны, не ведаў стрымання і пачынаў плявузгаць такія рэчы, ад якіх было сорамна не толькі паненкам і кабетам, але часта і мужчыны апускалі вочы або заходзіліся ад смеху. Бабініч у гэтым сэнсе быў вядомы дзівак і ніякім чынам не мог абысціся без таго, каб не ляпнуць чаго пры кабетах. І гэта здольнасць Бабініча асабліва вызначалася тады, калі ён добра выпіваў. Праз колькі хвілін Бабініч і яго жонка Кадушка запрасілі гасцей за стол. На стале было многа закускі, а яшчэ больш гарэлкі. Гаспадыня прасіла гасцей вельмі далікатна, а гаспадар проста пхаў іх з пагрозамі даць каленам, калі хто не надта шпарка займаў за сталом месца. «А ты чаго стаіш і топчешся, як таўкач у той ступе?» – накінуўся ён на будачніка Лобука. «Садзіся, Лобук, садзіся!» – смеяўся высокі, видны сабою, шыракаплечы Куральчук, швагра панны Марыны. Госці жыва паселі за стол. Акінуўшы вокам кампанію тую гарэлку, якая стаяла на стале, Лабановіч цвёрда пастанавіў не піць, бо нейкае пачуванне засцярогі падказвала яму стрымацца. І вось калі першая чарка дайшла да яго, ён падзякаваў гаспадару і перадаў чарку суседцы, жонцы вакзальнага жандара. На твары Бабініча намалявалася незвычайнае здзіўленне. «Хіба ж вы не пяце?» – панізіўшы чуць не да шэпту голас, прамовіў стараста. «Не п'ю», – салгаў настаўнік. «Ні аднюсенькія чарачкі?» «Ніяк не п'ю». «Господи Боже, твоя воля! Як жа гэта можа быць, каб чалавек не піў? Ну, што ж мне з вамі рабіць?» «Ой, пане настаўніку, у нас не можна, каб гарэлкі не піць», – засмуцілася і гаспадыня. «Вы хоць трошачкі, а выпіце». «Не-не, загулі кабеты. Як-то не выпіць?» Настаўнік стаяў на сваім і не паддаваўся ні на якія ўгаворы. «Панна Марына, папрасіце вы, можа, на вашу просьбу гость зверне ўвагу», – звярнулася да дзяўчыны жандарыха, чырванашчокая, дабрадушная жанчына. Панна Марына усміхнулася і паказала свае белыя, як калядны снег, зубы. «А на што ж прынявольваць чалавека?» – сказала яна і зірнула на настаўніка. «Вялікі вам дзякуй», – пакланіўся ёй Лабановіч. «Эх, панна Марына», – з дакорам паківала галавой жандарыха і выпіла чарку гарэлкі. Пасля гэтай замешкі чарка ўжо не ведала спакою. Куральчук праз паўгадзіны зачаў сваю песню, адну з тых, якія ён ведаў і спяваў, дайшоўшы да пэўнага стопню. «Пыў сабе з тапорыкам пан Ян». Кабеты таксама разрумяніліся, як тыя пірагі пад Вялікдзень у добрае гаспадыне. Бабініч зусім асалавеў, вочы яго жаўцелі і варочаліся, як тачыла ў руках няздольнага каваля. Яго плявузгота ўжо не рабіла вялікага ўражання, да яе прыслухаліся і прыцярпеліся,
і яна як бы атрымала тут правы грамадзянскія. На гэта, відаць, звярнуў увагу і сам Бабініч, бо ў яго плевазгоддзе пачаўся пералом. З кожным разам забіраўся ён усё далей і далей. Уже колькі разоў закрывала яму рот жонка і сама рагатала. Падгуляўшыя кабеты заспявалі якуюсь песню, а Бабініч закрычаў на весь пакоек, вымагаючы ўвагі. Кабеты змоўклі, слухаючы, што скажа ён. Бабініч адпусціў такія словы аб іх спяванні, што і прывычныя жанкі паўскакалі з месца. Панна Марына кудысь схавалася, а сястра яе, жонка Крульчука, угневалася і сказала: «Не, кумок, не пайду я больш да вас». «Ну, не буду», давячыся дымам махоркі, смехам і кашлем, прамовіў Бабініч. «Не буду, няхай вас халера падушыць». Лабановічу ўрэшце абрыдла гэтая п'яная гульня і гэтая гразь распушчанага языка. Яго толькі вельмі дзівіла, як могла быць у такой кампаніі панна Марына. Яму было брыдка і за сябе, і за яе. Устаць і пайсці, што ён ужо колькі разоў памыкаўся зрабіць, Лабановіч не рашыўся, не хочучы пакрыўдзіць гаспадара і гасцей. Ён мусіў дасядзець да вечара, пакуль Бабініч не ўстаў, хістаючыся, і не знік за дзвярамі надоўга. Разам з Крульчукамі і паннай Марынай выйшаў настаўнік ад Бабініча. Крульчукі і панна Марына прасілі яго быць з імі знаёмымі і заходзіць да іх. Паважаныя дзеці, падпісвайцеся на канал. Дзякуй вам за ўвагу!